Радзіма — гэта месца, дзе мы нарадзіліся і жывем. На зямлі жыве шмат людзей з розных краін. Для кожнага з іх радзіма свая. Мне пашчасціла нарадзіцца ў цудоўнай краіне — Беларусі. Пры згадванні слова «радзіма» у мяне перад вачыма імгненна з'яўляюцца карцінкі ўсяго важнага для мяне, прыгожага і дарагога. Я люблю сваю радзіму таго, што тут неўтульна і ўсе рады. Яшчэ я люблю сваю радзіму за яе прастор і прыгажосць, захапляюся ёю, ганаруся яе мінулым і веру ў яе светлую будучыню. Беларусь — адна з самых прыгожых у свеце. Яна размешчана ў лясной зоне. Лясы займаюць вялікую частку маёй краіны. А колькі ў Беларусі рэк і азёр! Больш за ўсё іх у паўночнай частцы. На поўдні маёй краіны размяшчаюцца балоты. Разнастайны расліны і жывёльны свет нашай краіны ўражвае сваёй прыгажосцю і непаўторнасцю. У нас жыве птушка, якая з'яўляецца сімвалам Беларусі. Гэта бусел. Нашу краіну так і называюць — зямля пад белымі крыламі. Прыгажосць роднай зямлі, непаўторнасць яе прыроды неаднаразова алісваліся нашымі пісьменнікамі: Янкам Купалам, Якубам Коласам, Уладзімірам Караткевічам, Рыгорам Барадуліным і іншымі. Я вельмі люблю сваю краіну. Ганаруся тым, што я беларус. Вельмі вобразна сказаў пра Беларусь паэт Пятрусь Броўка, апісваючы нашу зямлю. Зямля Беларусі, то ў граях вяснянках, то ў звоне вясёлак, то ў гуслях вятроў, то песня сама ад крыніц да заранкі, ад зорак паўночных да сіняга ранку, ты наша паэма з бурштынавых слоў. Я была ў іншых краінах, але куды б я ні заязджала, мяне ўсё роўна цягне дадому, у родную краіну. Любіце свой край і вяртайцеся заўсёды дадому. Гэта тое месца, дзе нас заўсёды чакаюць і рады бачыць, дзе на душы вельмі цёпла, любыя праблемы становяцца развязальнымі, дзе ёсць родныя людзі і прыемныя ўспаміны. Вось за што варта любіць свой край.